Пранікнёна, прыгожа спяваюць жанчыны. Падгалосак званочкам узносіцца ў неба. Для таго, каб спяваць, не шукаюць прычыны. Для іх песня быў голад, кавалачак хлеба. Такія радкі, прысвячэнне фальклорнаму калектыву «Хатовічы», напісала паэтка з вёскі Хатынічы Ніна Кавальчук. Добры вечар, шаноўныя гледачы. Мяне завуць Дзіяна Мішчук, і ў сённяшнім выпуску праграмы «Берасцейская скарбніца» я пазнаёмлю вас з вёскай Хатынічы Ганцавіцкага раёна. Спрадвеку славіліся Хатынічы тым, што жылі тут дружна, шанавалі свой род. Багатая песенная спадчына, якую гадамі назапашвалі хатавяне, распавядае пра тое, як жылі продкі сучасных вяскоўцаў. У постолях, в лапцях таких на танцы ходили, танцевали. На селе полно было хлопцев, дзявчат, пели до дня, ходили, гуляли. Кошу, кошу в болоті у воді. Ага, приходжу, маті каже: "Духна, Марія ж казала, каб ти в клуб нічого прийшла на репетилку". Я хліба в руку і на ходу пішла. І не втомилася. І до сих пор ходжу. Назву «Хатовічы» жанчыны з народнага фальклорна-этнаграфічнага калектыва выбралі зусім не выпадкова. Некалі Якуб Колас у сваім знакамітым творы «На ростанях» так называў вёску Хатынічы. Готом я то, готом я то, потоптали, готом я то. Госці, які збіраюцца і на стол спяшаюцца, чакаюць, не дачакаюцца, калі маладую ў шлюбным убранні асобым чынам выведзе дружок. Ён трымаўся за адзін канец хустачкі, а нявеста за другі. Ой, ты молодую привели. Треба ж наших молодих спіти. Нашим молодим треба полюбитися, каб добре жили, каб один одного любили, да довго пари жили, діток нагодували. Пасля кароткага пачастунку сват аб'яўляў, што трэба збірацца да вянца. Тры разы абыходзілі маладыя вакол стала і атрымлівалі бацькоўскае бласлаўленне. Бацькам катэгарычна забаранялася прысутнічаць на вянчанні ў храме. Ты мой, ты как голубой, я тебе повешаю пол на собой. Ой, спасибо, музыкантики, ой, спасибо, хорошенько. Ой, что там, что там такое? Молодец, едут. Бацькі сустракалі маладых хлебам і частавалі лыжачкай мёду, каб такім жа салодкім было іх жыццё. Каб аб'яднаць два роду ў адзін, свёкар спайваў нявестку. Знать не знал, ведать не ведал, невесткой не называл, а теперь буду знать. Буду невесткой называть. Калі ласка, невестка. І знаць не знала, і бацькам не звала, а цяпер знаць буду і бацькам зваць буду. Намітка і паясок для свёкра ў знак павагі і падзякі за тое, што прыняў маладую ў свой род. Адметнасцю ўсёй вясельнай урачыстасці ў вёсцы Хатынічы стаў абрад застрыг маладых. Ну что ж, гости дороженькие, давайте еще раз выпьем и будем застригать наших молодых. Набор інструментаў для застрыгу нешматлікі. Патрэбныя свечкі, якія злучаліся паміж сабой асобым чынам. Вместо стукають три свічки. Молодому одну свічку і молодой одну свічку. Это молодого свічка батько, молодий і маті. І так вместо скручують. І ге само молодое. Батько, невестка, ну і маті. Вместе зв'язують, обводять і зв'язують, щоб усе гэта було покоління, ішло воно, ішло, ішло, щоб воно не зводилось. Чырвонай паскай хрышчоная маці звязвала разам дзве свечкі. Падпальвала пасмачку валос у маладой і маладога і клала іх у хустачку. Кругавымі рухамі праводзіла над галавамі маладых. Вяскоўцы верылі ў таямнічую сілу такіх маніпуляцый. Застригти, каб любилися добре, каб дружили, каб шкодували одне одного, каб не розходилися, каб уважали всі одному, кожен і любив. І все, это застриг такая. Некалі Ганна Васільеўна і сама праводзіла гэты абрад, аднак застрыжанай не была, не ўзяла шлюб. А Надзея Ярашэвіч усё памятае, як 43 гады таму, у дзень свайго вяселля. Памятаю, што от застрыгалі, голову прыкладалі, свечкі тыя прыклейвалі над окном, палілі. Я тыя свечкі доўга хранила, а все прыходзяць ко мне, каб свечку ў вухо ставіла. І я тыя свечкі воск растопіла, щоб робіць, лячыць людзей, кого вухо боліць. Ды от нема вже. За полымем свячы ўважліва назіралі. Лічылася, што галоўным у сям'і стане той, чыя свечка ярчэй гарыць. Некалі ж, ну, хата дерев'яна была. Молодые сидели обычно против окна і вже нагреють і приклеють, і глядять, чия свечка ярчей горить. Ой, зараз свечки горять. Да не трещать, значит, свататься не будут. Добре горять. Ніхто не прымушае сучасных маладых здзяйсняць такі абрад. Падзяліцца часцінкай велізарнага скарба народнай культуры — галоўнае жаданне калектыву «Хатовічы». У Хатовічах не толькі цудоўна спяваюць і танцуюць, тут яшчэ з пакалення ў пакаленне перадаюць скарбы нацыянальнай культуры, каб не пераставала бруіцца чыстая крынічка. Напэўна, народны майстар падкасту Ніна Казак ніколі не лічыла, колькі кіламетраў посцілак і рушнікоў яна выткала. Не беруся займацца падлікамі і я. У мяне стаіць іншая задача. Сёння я паспрабую навучыцца ткаць. Быццам спявае ў руках Ніны Казак старадаўні ткацкі станок, выпраменьвае адмысловую ці нават сакральную музыку кроснаў. Яго ляскатанне і мернае парыпванне напаўняе хату своеасаблівай і чароўнай, толькі ёй зразумелай мелодыяй. Нейкая мелодыя ў гэтым ёсць, і ёсць мелодыя ткацтва гэтага ёсць. Можа, мелодыя душы, яно выкладваецца ў гэтыя ўзоры. Праца цікавая, захапляючая. Я думаю, штосьці можна параўнаць і з музыкай. Для нашых прабабуль ткацтва не было захапленнем, хутчэй зразумелай і паўсядзённай неабходнасцю. Кросны былі накшталт домашняй фабрыкі па вытворчасці безлічы неабходных прадметаў побыту: адзення, пасцельнай бялізны, покрывак, посцілак, ходнікаў, намітак, ручнікоў. Па жаночай лініі майстэрства гэтае ўбіралася нібыты з матчыным малаком. Вось і дынастыя Ніны Казак налічвае ўжо чатыры пакаленні ткачых. Ткаць навучылася ад маці Марыі Казак, а тая ад сваёй матулі Наталлі Канановіч. Бабуля ці матулі, яны застаўлялі вас ці вы назіралі і паступова, крок за крокам, глядзелі і разумелі, як гэта робіцца? Адразу мне мама не давярала, можа, гэтае ткацтва. А потым, ну, яна адыдзе, мне ж захацелася, ну, паспрабаваць. Ну добра, рабі белае палатно. Так я і рабіла белае палатно, а потым паціхоньку, памаленечку і пачала брацца за ўзоры. Можа, дзе зразу і напартачыла, псавала тыя ўзоры. Ну, але так яно неяк само сабой і атрымалася, што я ўжо пачала і ткаць, памагаць маме. Самыя старыя кросны ў спадчыну Ніны Мікалаеўны перайшлі ці то ад бабулі, ці то ад прабабулі. Зараз цяжка прыгадаць. Ладна працуюць яны і сёння. Толькі вось некаторыя дэталі прыйшлося замяніць. А навошта ў вашай хаце ажно трое кроснаў? А то ж у нас мы і я ткала, і дачка ткала, і внучачка, то адныя мы меншыя зрабілі толькі для паездак. Самастойна стала шчыраваць над кроснамі гадоў з 25, а на прафесійным узроўні ткацтвам пачала займацца з 2002 года ў Ганцавіцкім раённым доме рамёстваў. З ваганнямі Ніна Мікалаеўна прымала запрашэнне на працу. Не было ўпэўненасці ў тым, што ўсе зразумеюць гэтае майстэрства. Ёсць такія людзі, якія як бы з такімі кпінамі, як смешкамі: «Ай, навошта такое? Сёння ўсё можна купіць. Сёння ўсяго хапае, ай, гэтым займацца». Ну неяк мне я і сёння, напрыклад, я не магу, каб я сядзела ля тэлевізара і нічого не рабіла. Я тут то вяжу, трэба і карункі вязаць. Я думаю, ну як жа ж гэтыя карані, гэта ж наша, гэта ўсё, ну як можна абыякавым быць да гэтага ўсяго? Спакойны і велічны вобраз гэтай палескай жанчыны так і вабіць да сябе юных наведвальнікаў яе майстэрні. Ну, я лічу, што дзецям, якія жывуць у вашай вёсцы, пашанціла, што тут ёсць такая таленавітая майстрыха. А скажыце, шмат дзетак прыходзіць да вас павучыцца? Ну, шмат прыходзяць, но, ведаеце, кажучы па праўдзе, я мануць не ўмею і не хачу. Некаторыя просто так, як пабавіць час, вроде так. А некаторыя ёсць такія дзеці, настолькі яны зацікаўлены, настолькі іх уцягвай. Ім, дзецям, цікава, каб выехаць і на святы розныя, на мерапрыемствы, каб яны паглядзелі, што людзі цэняць гэтае. Прыкмячаем, хлопчыкі часцей за дзяўчат імкнуцца сесці з ёй за кросны і паспрабаваць свае сілы ў гэтай справе. Вельмі дзіўна, чаму так хлопцаў вабіць гэтае рамяство? Ну, я не магу і адказаць, ім жа ж цікава. Ён хочацца ў школе пахваліцца, што ён зрабіў. А я гэты маме падару. Я на адзін дзень адной сястрычцы, другі дзень другой, а на трэці дзень на сябровачцы. У народзе кажуць: без ручніка тканага не будзе вяселля званага. Колькі вясельных ручнікоў Ніны Казак лягло пад ногі маладым, пытанне рытарычнае. Ні на адным з іх не знойдзеш узораў з часопісаў. На кожным старадаўні арнамент. Здараецца, пазычае ў суседак ручнікі з узорамі, якія раней ніколі нідзе не сустракала. Але ж не атрымліваецца выткаць, і ўсё. Вымушана распускаць, часам і не раз. У такіх выпадках кажуць: чалавек пашкадаваў падзяліцца ўзорам або мае цяжкую руку. У нас, у беларусаў, я думаю, што няма ніякіх узораў, якія б неслі якія-то негатыўныя, штосьці на дабро, сімвалы зямлі, сімвалы жанчыны, сімвалы поля ўзаранага, сонца. Яе вырабы добра вядомыя не толькі ў нашай краіне, але і ў Расіі, Германіі, Італіі, Польшчы, Англіі, ЗША і Швецыі. Вось недавно прыязджала да мяне адна моя сястра. Яна жыве зараз у Бельгіі. Ну, што я ёй магу падарыць? Посцілку такую якуюсь ці тую сукенку, так яна сама купіць, якая ёй больш. Ну, сваімі ж рукамі то яна не зробіць. Яна завязе, яна і там пахваліцца. Яно ж, я думаю, што за свае падаруначкі гэтыя, за такія вот, не будзе брыдка і крыўдна мне паказаць іх і даць, і можа, нехта вспомніць после. І гэта дае ўпэўненасць, што будзе доўжыцца ў прасторы і часе ўзорыстае палатно. Не знікнуць традыцыі палешукоў, не адыдзе ў нябыт іх унікальная культура.